Ну вось, даражэнькі сяброўкі, яшчэ вам пара кадраў. Это маленькае памяшканне, якое меншае. Тут знаходзіцца студня драўляная. Звонку драўляная, унутры нейкі метал. Глыбінёй можа метра 3 прыкладна. Не вельмі глыбока, але кідацца туды не раю. Тут ёсць варонкі. Свае браць не трэба, можна паставіць сюды ў каністру, у ваду. І набіраць ваду, канешне, лепей тут на падлозе, а не на ўскрайку, то ваши бутэлькі могуць паляцець уніз і дастаць іх будзе цяжка. Тут стаіць ікона багародзічная і малітвы, якія звычай чытаюцца перад тым, як прыняць святую ваду. Калі бутэльку ўсё ж такі ўранілі, тут ёсць такая качарга. Будзе няпроста, думаю, можна ўсё ж такі будзе вытащыць, але эксперыменты ладзіць вам тут не раю. І вось сама купель. Такі басейн, неглыбокі, 1,20 м ці 1,30 м он прыкладна. Ну я так тут ныраў, у мяне дзеці па рэбра было з маімі 1,68 м росту. І ікона Хрыста Панкратара, малітва, якая зазвычай чытаецца перад тым, як акунацца ў святую ваду. Ось такая столь і яшчэ іконы. Вось так, прыязджайце сюды.